Вітаю всіх на каналі Манеты і банкноты Рэспублікі Беларусь. У сённяшнім відэааглядзе хацеў паказаць вельмі цікавую манету из серыі гісторыя беларускай чыгункі, цягнікі, дызель-цягнік. Манета ўведзена ў абрачэнне 17 чэрвеня 2025 года. Дызайнер Данько. Чакаю, казахстанскі манетны двор. Кольцо у нас сплаў, сталь, пакрытая меддзю і латунню, сярэдзіна сплаў, сталь, покрытая медью и никелем. Номинал 2 рубли. Масса монеты 5,81 грамму. Якость uncirculated и тираж 25 тысяч штук. Такий вот вельмі цікавий тягнік. Давайте разглядим обратный бок. И снова разглядим крыху ближей самый тягничок. Дызель-тягнік. Ось такий цікавий у нас дызель-тягнік. А на сёння хотел бы с вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!